Веды. Программа про навуку. Сябры, вас вітае праграма «Веды» за гукарэжысёрскім пультам Ганна Ярыш, для мікрафона Сергей Макарэй. І сёння маімі гасцямі будуць доктар філалагічных навук Валентина Павловна Русак, кандыдат філалогіі Вераніка Александровна Мандзік. Яны прадстаўляюць Цэнтр даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. А таксама кандыдат тэхнічных навук Юрый Станіславович Гецевич і магістр фізіка-матэматычных навук Станіслав Осіпович Лысы. Яны супрацоўнікі Аб'яднанага інстытута інфарматыкі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Ну, здаецца, усіх назваў, такая шматлікая дэлегацыя у нас сёння ў студыі канала Культуры, але гэта не проста так. Гэта вельмі прыемна, што вось вы зараз усе разам. Ну, добры дзень, па-першае. Добры дзень. Гэта вельмі прыемна, таму што нагодай нашай сённяшняй сустрэчы стаў арфаэпічны слоўнік. Вось у мяне ён тут перад вачыма, слоўнік беларускай мовы. Унікальнае выданне, таму што такога выдання не было. Праз 500 гадоў пасля першага кнігадруку з Карыны выйшаў арфаэпічны слоўнік беларускай мовы. Мова крышку іншая, чым у Карыны, так? Я разумею, ўсё ж такі 500 гадоў на мову на нашу адбілася. І, ну, апошняе, што хачу сказаць перад тым, як задаць першае пытанне, мне вельмі прыемна, што сёння ў мяне ў студыі фізікі і лірыкі. Здавалася б, рэч такая філалагічная, так, гуманітарная, але без тэхнічных спецыялістаў, скажем так, без тэхнікі мы сёння не абыходзімся. Адкуль узялася ідэя? Ну, зразумела, што яна ляжала, і філолагі кажуць, няма ў нас арфаэпічнага слоўніка, што ж нам рабіць, як нам тут быць? І ўсё ж такі, гэта быў заказ, нейкі дзяржаўны заказ, вось вас вызвалі недзе там, ну, прэзідэнт акадэміі, сказаў, трэба зрабіць слоўнік. Калі ласка, Валентина Павловна, вам, мабыць, я хотела сказаць адразу і вызначыць тыя моманты, чаму з'явіўся гэты слоўнік, а па адной простай прычыне, што кожная хазяйка і кожны спецыяліст ведаюць, чаго ў доме не хапае і што больш за ўсё патрэбна. Як прафесіяналы мы ведалі, што на дадзены момант, калі і цікавасць ёсць да мовы, і магчымасці тэхнічныя дазваляюць зрабіць, можна сказаць, крок значны наперад у даследаванні мовы, і не проста арфаграфіі, але ўжо і дайсці да наступнай ступені вымаўлення, падаць нашым карыстальнікам не толькі як правільна напісаць, але як і правільна вымавіць на тое ці іншае слова. І таму гэта не выпадковая праца, а праца, якая была сумесна як бы асэнсавана, што гэта ў першую чаргу патрэбна на сённяшні дзень, і вынік вы яе маеце перад сабой, а і могуць набыць зацікаўленыя усе ў тым, каб не толькі правільна пісаць, але і правільна гаварыць на беларускай мове у кнігарнях Беларусі. І гэта не быў ні заказ, да нас ніхто не звяртаўся, мы самі вы прапанавалі і абмеркавалі, да вас прыслухаліся. Да, і рабілі сваю працу ціха і без усякай рэкламы да таго моманту, пакуль ён не выйшла. Як выйшла, да. аказалася, што это... Вы сказалі, што усім зацікаўленым. Колькі асобнікаў на сённяшні дзень выйшла? Ой, тыраж на жаль, які? толькі 300. То есть, ну, значит, атрымліваецца, што у нас толькі 300 зацікаўленых чалавек у Беларусі на 10 мільёнаў. Ну, так атрымліваецца. І ўсё ж такі, а як продаж ідзе? Сапраўды, гэта камерцыйнае выданне для акадэміі навук? Камерцыйная продаж ідзе актыўна, і ўжо ў кнігарнях даволі праблемна яго
набыць, То трэба але пакуль што ездзіць ёсць. па ўсёй краіне. Я думаю, што За- Мінскам гэта абмежавалася. Я думаю, што нават да Гомеля не дайшло Вот колькі не ведаем, асобнікаў. не ведаем про это, да. Ну вот я запытаюся ў сваіх калег з Гомеля. Але праблем не будзе. будзе. Праблем не будзе, паколькі можна это ўсё у тым выглядзе зараз, што можна зрабіць да выдання. Яшчэ дадатковая Попыт прапанову так выклікае і все ж таки я спадзяюся, што больш І у нас будзе зацікаўленых забяспечана. у такіх Мы таксама спадзяёмся. Мы у гэтым упэўнены. Ну, што тычыцца тэхнічнага боку, тут мне зразумела, ёсць нейкія пэўныя рэчы, хаця мы звернемся. Вось ваша работа ў чым заключалася? Вы ведаеце, Беларусь не маленькая краіна, все ж таки існуюць там арэалы, пэўныя там зоны, дзе ёсць дыялекты, дзе вымаўляюць так, недзе вымаўляюць гэтак. Як знайсці гэта правільнае вымаўленне? Ну, ведаеце, трэба ведаць трошкі гісторыю фарміравання нашай мовы, гісторыю у свеце, як складвалася, ну, усім вядома, што маскоўскае вымаўленне было пакладзена ў аснову рускай арфаэпіі. Парыж стаў цэнтрам фарміравання літаратурнага вымаўлення, якое пасля распаўсюдзілася на ўсю Францыю. У Беларусі іншая трошкі сітуацыя, паколькі і мова, і вымаўленчыя нормы выпрацоўваліся інтэлігенцыяй з усіх куткоў Беларусі, і многія нават моманты зафіксаваны ў арфаграфіі. У гэтым асаблівасці беларускага то, што мы говорим, як чуецца, так і пішуцца, это першае, але як пішуцца, як напісана, так і вымаўлена. Ці не? Не. Справа Ну, ў калі мы тым, говорим што... пра арфаграфію. Да, але справа ў тым, што заўсёды трэба дадаваць, па-першае, улічваць, хто гаворыць і наколькі правільна ён гаворыць. І тады ўжо можна якраз і кіравацца вось гэтым вядомым у Я вось шчыра скажу, я не разумею, як такі масіў можна... Колькі слоў, дарэчы, у словніку? Цяжка сказаць. Не, зусім дакладна. Да. Ну, трошки менш, чым 118 тысяч. Ну, это не... Тысяч, да. Я вось калі так сесці, дык і не скажу, калі б так колькі гадзін трэба гаварыць гэтыя словы, просто прагаворваць, чытаючы слоўнік. Вераніка Александровна, а вось ваша у чым была задача пры фарміраванні, пры працы над гэтым слоўнікам? Справа ў тым, што калі я прыйшла ў інстытут мовазнаўства, у якасці аспіранткі мне прапанавалі тэму дысертацыйнага даследавання, акурат звязаную з беларускай арфаэпіяй. На той час мне падавалася, што гэта проста нейкая непад'ёмная глыба, і я сабе, шчыра кажучы, слаба ўяўляла, як я буду з гэтым працаваць. Шчыра кажучы, мне і зараз гэта падаецца. Але калі я ўсё ж такі прыступіла да справы, пачала нейкія рабіць даследаванні, назіранні, абагульненні, то аказалася, што сцверджанне пра тое, што мова гэта сістэма, гэта вельмі правільнае сцверджанне. І вусная мова, нашае маўленне, гэта таксама сістэма. Гэта набор, скажем так, нейкіх правіл перадачы нашай мовы ў маўленні. І насамрэч усе тыя спалучэнні, якія ёсць у літаратурнай мове, яны паддаюцца вось гэтай сістэматызацыі. Ну, не паверу я, што так сказаць, можна насамрэч матэматыкай, так сказаць, мову вывучаць. Можна. Я вам нават скажу болей, нават можна зрабіць алгарытмы, якія дазволяць нам перадаваць арфаграфічны выгляд пэўнага слова ў яго фанетычную транскрыпцыю. Калі, напрыклад, у нас ёсць літарнае спалучэнне «з» плюс «б» мяккае, так? Напрыклад, у слове «збегчы»,
то вось гэтае з плюс б плюс е скажем так, у транскрыпцыі будзе як зібі, да? З мяккае, бі мяккае. І гэтак далей. Калі так, прасцей казаць, то любое спалучэнне літар мы можам перадаць у фанетычнай транскрыпцыі як спалучэнне гукаў. І насамрэч не так шмат гэтых правіл арфаэпічных, яны насамрэч усім нам вядомыя, проста не спецыялісты, яны не могуць сабе вось гэтую сістэму выбудаваць. Звонкія перад глухімі аглушаюцца, глухія перад звонкімі азванчаюцца, цвёрдыя перад мяккімі памякчаюцца. Гэта калі так трывіяльна казаць, да? Вось. Для мяне гэта ўжо складана. Я гавару сабе і гавару, і калі я буду думаць, што там памякчаецца, што аглушаецца, я просто замаўчу і буду вельмі доўга адзін сказ буду гаварыць паўгадзіны. Вось пра тое і гаворка, што з аднаго боку нашае маўленне так яно аўтаматычнае. Мы не задумваемся пра тое, як мы гаворым у большасці выпадкаў. Але з іншага боку, калі нашае маўленне публічнае, калі мы прэтэндуем на захаванне літаратурнай нормы ў маўленні, то мы павінны у тым ліку і яшчэ свядома кантраляваць тое, што мы гаворым. Да гэтай высновы я прыйшла ў тым ліку і падчас працы над вось гэтым выданнем, і аказалася, што можна навучыць чалавека правільнаму пісьму і можна навучыць чалавека правільнаму вымаўленню. Справа толькі за тым, каб ведаць гэтыя правілы, і трэніравацца, гаварыць, карацей, практыкаваць. Тое, што нам на радыё, на канале Культура асабліва гэты слоўнік патрэбны, Таму што мы ўсё роўна, мы людзі розныя і гаворым па-рознаму, і мы многія нарадзіліся ў розных рэгіёнах, нехта мову прыдбаў ад маці з бацькам, а нехта ўсё ж такі яе прыйшлося падвучвацца, што называецца. Таму, канечне, на радыё, на тэлебачанні, безумоўна, гэта вельмі каштоўны падарунак, скажам так. Але што тычыцца вымаўлення, у мяне такая так парэфлексірую трохі. Калі глядзіш хроніку старую, беларускую, так, дыктары, зараз нават прыклад, можа, не прывяду, але гавораць неправільна, ёсць некаторыя словы. І я не магу зразумець, ці гэта дыктары, якія ўсё ж такі, у якіх не ад таты і ад мамы мова, а якую яны вывучылі, проста вымушаны чытаць, ці ўсё ж такі мова такім чынам мяняецца, што тады можна было гаварыць так. Валентина Павловна, вы ж ведаеце такія прыклады, слухаеш, так это і рэжа вуха, калі хроніку агучваюць дыктары, там 50-е гады нейкія. Па-першае, мова – это з'ява дынамічная, яна развіваецца, і тое, што было ў 50-е, не ўсё захавалася і перайшло ў 2017 год. І не ўсё адлюстравана ў сучасным, але у сучасным нават гэтым нашым выданні новым арфаэпічным слоўніку беларускай мовы. Але у асноўным традыцыі і сістэмнасць мовы, яна непарушная, і у гэтым якраз моц і жыццядзейнасць мовы. Это літаратурная мова, яна ўвесь час апрацоўваецца, дапаўняецца, з'яўляюцца новыя словы, новыя спалучэнні, якія вымагаюць. Націскі чамусьці мяняюцца, 50 гэта, а потым 60 было заўсёды, зараз 60. Каму гэта спатрэбілася, я не разумею. Это уже пытанне гэта не да вас не пытанне, да нас. Я разумею. Але тут такія нюансы, я просто знаходжу, што... Хочется паспрачацца, открываешь слоўнік і зразумееш, але не хочется адкуль гэта взялося. Яшчэ больш у эту спрэчку і абмеркаванне у нас і часу няма для гэтай спрэчкі, у нас ёсць арфаэпічны слоўнік, і мы пра гэта гаворым. І ён ёсць у нас толькі таму, што мы маем унікальнае спалучэнне тэхнічных і філалагічных навук. Каб не было нашых калег з інстытута праблем інфарматыкі, ці каб мы не сустрэліся і не зразумелі, што мы патрэбны адзін аднаму, то мы б не мелі сёння это выданне. Вы б яго чакалі, як я,
лічу Як- гадоў 15 гадоў яшчэ. 500, як ты сказал. Ну а колькі, ну так атрымліваецца, першая кніга з Карыны 500 гадоў беларусы чакалі Ну, арфы вось якую пічнасць, ну вы- так атрымліваецца. Якую Ну, хочаш, не вы паралель хочаш, провели так. вельмі такую, знаете, милую сэрцу. Ну, а чаму не? Прагучала слова, і вось ваша калега Вероніка Александровна сказала, што ёсць пэўны алгарытм. Ну, давайте мы да алгарытму, давайте мы да супрацоўнікаў Аб'яднанага інстытуту праблем інфарматыкі Нацыянальнай акадэміі навук звернемся. Заўсёды мне так не падабаецца, што у нас у інфарматыцы праблемы ёсць. Чаму інстытут праблем? Ну навошта? Не інстытут рашэння праблем. Інстытут праблем. Ну, гэта я, безумоўна, жартую. Ну, калі ласка, хто? Станіслав Іосифович ці ваш калега Юрый Станіславович? Хто першы? Тады я пачну. Калі ласка. Маё імя Юрась, працую ў інстытуце праблем інфарматыкі ўжо з 2007 ці 2008 года, акурат як скончыў універсітэт, факультэт прыкладной матэматыкі і інфарматыкі ВДУ. Ад пачатку мяне зацікавілі тэмы сінтэзу беларускага маўлення, украінскага маўлення, рускага, чэшскага і так далей. То бок цікавіла гэта тэма, як можна машыну навучыць гаварыць. У дапамогу для слабачачых людзей, у дапамогу для людзей, якія ў гэты час не могуць, напрыклад, там... Ну, это сусветная праблема, калі ўжо так казаць, не толькі беларуская. Таму гэта так з англамоўнай літаратуры навуковай, з англамоўнага падыхода, ось, інфарматыкі шукаюць некую праблему і пазней яе рашаюць. То бок інстытут інфарматыкі, праблемы інфарматыкі не стварае праблемы, ён сапраўды іх вырашае. Так трэба перайменаваць. Вырашае. Інстытут вырашэння праблем. Але калі кажаш вырашэнняў, то заўсёды пачынаюць запытвацца, а якія ж праблемы вы вырашаеце. Таму ўсё ж такі тут у пачатковым сваім сэнсе павінна стаяць некая праблема, задача ці некая мэта. Таму вось называецца інстытут праблем інфарматыкі. А вось як у вас, у тэхнара, як кажуць, так у тэхнічнага чалавека, адкуль у вас такая мова ўвогуле? Гэта, ну, так, не кожны... У нас же гавораць як, ой, ну, як это навука на беларускай мове, як это фізіка альбо матэматыка, это немагчыма. Я сам з Літчыны паходжу, 7 год скончыў беларускамоўнай школы, а пазней вучыўся ў горадзе Лідзе, у гімназіі нумар 1. Яна была рускамоўная, але прадметы гісторыі, чалавек і грамадства былі па-беларуску, што, канешне, спрычынілася да таго, што ў 11 класе фактычна свядома пераходзіў на беларускую мову, але не хапала асяродка. Дзіўная рэч, паслухайце, да ўсіх звяртайся. Дзіўная рэч, такая маленькая акалічнасць, проста гісторыя і проста там чалавек і грамадства на беларускай мове. І чалавек становіцца беларускамоўным чалавекам. Ну, далей, выбачайце. Хоць асноўнае вырашэнне, канешне, прымалася ўжо, калі быў ва ўніверсітэце. Свядомым узросце, зразумела. Ну, так, па такіх, зразумеў, што не проста нарадзіўся ў Беларусі, а так Бог захацеў, таму для мяне выбар беларускай мовы гэта ўсё ж такі так, па рэлігійных перакананнях. А вось скажыце, Беларусі жывем, таму па-беларуску знайшоў? размаўляем. Это ж трэба было ж, хто каго знайшоў у гэтай сітуацыі, ці лірыкі фізікаў, ці фізікі лірыкаў, ўсё ж такі, як гэта адбылося? У вас жа ж будынкі розныя, так разумею, акадэмія навук там вялізная, колькі там карпусоў і так далей. Як гэта адбылося? Тут гістарычна, канешне, шмат перад гісторыяй. Некая найноўшая гісторыя была, што вот Валентина Павловна до нас прыйшла і прапанавала, давайте нешта зробім. Але яшчэ, калі перад гісторыяй гаварыць, то там быў Борис Мефодович Лабанаў, ён сам тэхнічны, такі спецыяліст, мой навуковы кіраўнік. Ён тады у пачатку, у якіх 40-х, 50-х, 60-х, ён хадзіў, шукаў лірыкаў, давайте зробім машыну, якая гаворыць. Таму я новоюсь, это ўжо да пытання, што раней было. Такая акалічнасць... І адгукнуўся на гэтыя пошукі мой навуковы кіраўнік Александр Иосифович Падлужны, акадэмік. І вашы кіраўнікі так сустрэліся і сказалі, у нас жа ж ёсць людзі, якія гэта змогуць зрабіць. Вось, і ўжо, калі найноўшую гісторыю глядзець, то Валентина Павловна прапанавала на адной канферэнцыі паўдзельнічаць, на іншай. Прайшоў нейкі час, і мы пазней падумалі, што б можна было б зрабіць разам, і ўзнікла такая думка ўзяць электронны масіў слоў граматычнага слоўніка беларускай мовы 2012 года, ну і зрабіць з ім ці адваротны слоўнік, ці слоўнік там,
ці некую вот новую версію слоўніка. Ну, мы подумалі, што ў нас ёсць фанетычны працэсар сінтэзатара маўлення, працэсар, які генеруе, ну, фактычна транскрыпты ў машынных запісах. І ну, папярэдняя работа ўжо была пэўная зроблена. Ну, 40 год папярэдняй працы, в прынцыпе, было зроблена, каб зараз мы не ўсё так просто. Сели и хутенько долетели. Глядзіце, я вас ўсё ж таки так, ну, збіваю на такую гаворку больш гуманітарную, тому що я баюся лезці ў вашу кухню, вы пачнеце сыпаць сваімі там тэрмінамі незразумелымі большай частцы насельніцтва. І ўсё ж таки, вось з чаго вы пачалі? Што вось растлумачце мне, які нічога не разумее у вашых працэсах, у вашай навуцы, ўсё ж таки ваша якая роля вось у стварэнні гэтага фаліянта, гэтага цудоўнага слоўніка. Ну, вось у нас была і ёсць, і будзе, я думаю, машына, якая гаворыць, уводзіш тэкст, яна гаворыць па-беларуску, па-руску, в прынцыпе, па-ангельску. Напрыклад, гэту машыну мы там внедрылі ў школу-інтэрнат номер 2 горада Маладэчна, але зараз мы шукаем сапраўды магчымасці дарабіць і палепшыць. Ну, у часе гэта шукання мы робім іншыя розныя праекты, якія звязаны з мовай, з культурай, з медицинай, скажите, і так далее, і так далее. Зараз ведаю, што ідзе такі працэс, каб у камп'ютары распазнавалася беларуская мова. Ну, бярэш запіс, скажем так. Вы маеце дачыненне да гэтай непасрэдна, справы? То есть мы запусцілі гэты праект, шукаем валантораў, якія б маглі пакідаць свае галасы. Трэба прыкладна 50 гадзін маўлення розных дыктараў. Ну, да нас таксама, дарэчы, на раду звярталіся з гэтай прапановай. Я гэта ведаю, і мы таксама, я думаю, што адгукнемся на гэтую справу, тому што у нас сапраўды вельмі вялікія фонды, і мы можам паспрыяць гэтай справе таксама. Больш за тое, і такая праграма і нам патрэбна. Конечно, гэта найбольш журналістам і патрэбна, я сказаў. Ну, але зноў жа да слоўніка. І пазней мы вырашылі, што пакуль прастоювае наш сінтэзатар для моўных нейкіх задач, мы ўзялі канкрэтна фанетычны працэсар і паставілі яго на працу, каб ён згенераваў гэтыя транскрыпты. Зарабілі такі сервіс генерацыі арфаэпічнага слоўніка, вось Станіслав быў адказны за яго, і перадалі яго на опытную эксплуатацыю нашым шаноўным калегам-лінгвістам, філолагам, каб яны праганялі гэтыя вялікія аб'ёмы слоў, 117, трошкі больш тысяч слоў. І яны іх праганялі, казалі, ідзіце адсюль. Да, яны іх праганялі. Столькі вас так много, вы нам не патрэбны. Напрыклад, літарку там А прагналі, пабачылі столькі-то памылак, аддалі, мы падправілі алгарытм, уже літарка Б лепш пайшла, пазней В, Г, ну і так далей. Ну, давайте пра руцінную Станіслава Іосіфовича ўсё ж такі працу. Цікава было працаваць, Станіслав Іосіфович? Безумоўна. За апошнія, я б сказаў шчыра, некалькі гадоў гэта быў найцікавейшы моя праца, мой праект, у якім я прымаў удзел, канешне, не мой асабісты, але у калектыве, выдатным калектыве. Вось. Што датычыць самой працы, то цікава было сапраўды знайсці гэтае прымяненне праграмы, якая прызначана для аднаго, для як бы быццам бы зусім іншай мэты. У той час, як сапраўды мэты аказаліся даволі падобныя. Праграма, якая гаворыць па-беларуску, і праграма, якая стварае слоўнік, які вучыць гаварыць па-беларуску. Насамрэч, гэта... Гэта слоган зараз. Праграма, якая вучыць гаварыць па-беларуску. І чалавек не патрэбен, так? Ёсць праграма, узяў праграму і вучыся. Ну і ўвогуле... Як асабіста да мяне, які таксама вельмі цікавіцца беларускай мовай і так, як бы мовіць, сэрца за яе баліць, то мне было вельмі прыемна сапраўды і знайсці, і паўдзельнічаць у праекце, які, я спадзяюся, паспрыяе беларускай мове, у розных сферах яе прымянення і ўвогуле. Я проста ўпэўнены, што паспрыяе. Тут не трэба спадзявацца. Это зроблена работа, сапраўды, якая вельмі патрэбная, вельмі своечасовая, я лічу. І пра гэта сведчыць, што ўсё ж такі не 300 у нас чалавек зацікаўленых, зразумела, а ў Беларусі вельмі многа людзей, якія з задавальненнем будуць карыстацца гэтым слоўнікам вось у такім папяровым, скажем так, выглядзе.
А электронная версія вось гэтага слоўніка будзе ці не? Я разумею, тут ёсць аўтарскія правы, тут ёсць шмат такіх момантаў, і ці ёсць такое запатрабаванне, ці ёсць такія запыты, скажем так, вось каб атрымаць электронную версію? І магчымасці ёсць, і ўжо ён пра гэта таксама скажуць вот, калегі і нават параюць, як і дзе знайсці гэты электронны варыянт. У нас есть такая интернет-платформа corpus.by, першая літарка C. На гэтай платформе ёсць больш чым 40 сервісаў па апрацоўцы тэксту, гуку, маўлення і даже трошкі ўжо выяваў. На ім ёсць той сервіс, который генераваў гэты слоўнік, на ім ёсць той сервіс, які гаворыць беларускае маўленне, і таксама ёсць вось гэты арфаэпічны слоўнік беларускай мовы у фармаце пытання-адказ. То бок немагчыма праглядзець усю панараму слоў, але вось па канкрэтным запыце агучаны электронны граматычны слоўнік, такі у нас сервіс ёсць, можна ўвесці там слова, там, як правільна вымаўляць менеджмент ці менеджмент, як правільна вымаўляць там слова з запазычанасцю, ці як увогуле правільна затранскрыбіраваць некае слово, там, зямля, напрыклад. То бок у фармаце пытання-адказ ужо можна карыстацца гэтым электроннай версіяй гэтага слоўніка. Таксама да пытання 300 асобнікаў, паводле нашага заканадаўства пра абавязковы адзін экземпляр гэтай кнігі, то гэтая кніга, хутчэй усё была разасланая ва ўсе асноўныя бібліятэкі краіны. 5 бібліятэк, я просто ведаю, што 5 бібліятэк асноўных, 5 асобнікаў дасылаецца, гэта без просто, адразу. Гэта прэзідэнцкая бібліятэка, гэта нацыянальная бібліятэка, гэта акадэмічная бібліятэка. 5 асноўных бібліятэк, это дакладна зусім. Я разумею, гэта не чыста беларускае ноу-хау. Ці гэта ўсё ж такі наша справа, работа над такім слоўнікам. Нейкі замежны вопыт ёсць, ці вы ішлі як першапраходцы, як першаадкрывальнікі? Такога спосабу генерацыя арфаэпічных слоўнікаў, прынамсі, я в літаратуру ўвогуле не сустракаў, то бок што машына генеруе транскрыпты, пазней людзі, філолагі правяраюць. То есть для медыцыны ведаем такі прыклад, для іншых сфераў таксама ведаем такі прыклад, для мовы то вузкія спецыялізацыі нейкія, так? А вось так, каб агульна цэлую мову, такога, што ж, я вас тады віншую з гэтым, таму што гэта сапраўды, яшчэ і ў гэтым сэнсе гэта прыемна, што ўсё ж такі мы зрабілі тут у Беларусі такую вялікую справу пры дапамозе тэхнічных сродкаў. Гэта не проста як раней было. Я так разумею, што вы, Валентина Павловна, ведаеце, як это раней было, як складаліся слоўнікі. Гэта ўсё такі быў вельмі цяжкі працэс, асабліва калі яшчэ і камп'ютару нават не было. Конечно, конечно. І застала, і працавала ў тым фармаце, і таму ведала, што трэба выкарыстаць сучасныя магчымасці. І як гэта аб'яднаць таксама. Тэарэтычна ведала, практычна як атрымалася, это ўжо... А змяняць сябе цяжка не было? Это ж зусім нешта новае. Не супраціўляліся, вы неправільна, хлопцы, робіце, трэба так і так. Я ведаю лепш. Не, мы ішлі толькі за сістэмай. І тут якраз нашы і інтарэсы, і магчымасці ішлі не паралельна, а разам. Мы глядзелі ў адзін бок. І таму... што ж, маем тое, атрымалася, маем вельмі цудоўны сапраўды падарунак не проста для спецыялістаў, для ўсіх беларусаў, арфаэпічны слоўнік беларускай мовы. Калі ласка, набывайце, калі ласка, гартайце, глядзіце і размаўляйце, правільна гаварыце, правільна па-беларуску. Што ж, сябры, гэта была праграма «Веды» на канале «Культура». І сёння маімі гасцямі былі Валентина Русак, доктар філалагічных навук, кандыдат філалагічных навук, Вераніка
Мандзік Юрый Яцевич, кандыдат тэхнічных навук, і магістр фізіка-матэматычных навук Станіслав Лысы. Я дзякую вам, сябры, за нашу сустрэчу. На жаль, вельмі мала. Конечно, з вами можна было б гаварыць некалькі гадзін. Я думаю, все б не перагаварылі. Мы таксама удзячны і вам, і ўсім слухачам, хто зараз у гэты момант быў з намі. Ну што ж, а мне засталося развітацца і памятайце, сябры, што ўзброеныя ведамі мы непераможныя. Да сустрэчы праз тыдзень. Веды. Программа про навуку. Про навуку.